Kolejnym naszym гостем, який завітав до нас у Ліду на це споткання молоді, ksiądz arcybiskup Клавдій Кучероці, нунций апостольський в Білорусі. Ksiądz arcybiskup, скажіть, будь ласка, які ваші враження? Impressione bellissima. Боже враження, які я тут маю, бо це щось невероятно Боже бачити. Цю живу і активну молодь, це великий дар і для Костюла, і для громадства. Ksiądz arcybiskup, яка є яна гэта білоруська молодь? Secondo me la Паводле мяне gioventù беларуская bielorussa моладзь ha гэта моладзь, якая мае пэўную чысціню свайго сэрца і пэўную una прастату сабе. semplicità di cuore Гэта тое, che in molte чаго parti è andata perduta. не маюць маладыя людзі ў іншых частках свету. Тут яшчэ не сфарміравалася ў гэтых маладых людзей штосьці, што ёсць ужо ў тых, якія насычаныя вялікай колькасцю і фінансаў, і таксама нейкіх прапаноў рынку вольнага. І таму гэтае сэрца гэтых маладых людзей, яно значна больш гатовае рэагаваць, яно не спіць. Сёння вы у сваёй гаміліі узгадалі пра любоў моладзі да Бога. Што вы яшчэ можаце дадаць пасля столькіх месяцаў побыту ў Беларусі? Niente. Нічога не магу дабавіць. Niente perché se un giovane Бо калі capisce che deve amare моладзь Dio, разумее, што павінна любіць Бога, значыць, яна разумее ўсё. Быць можа, гэта трэба паўтаряць для дарослых людзей, але толькі гэта тая навіна, якую мае Касцёл, тое, што ён прапаведуе, і нічога іншага Касцёл не мае. Каталіцкія СМІ ў Беларусі вельмі часта нагадваюць, што нунцый сустракаецца з моладдзю. У Мінску, Віцебску, цяпер у Лідзе. Ksiądz arcybiskup любіць моладзь? Ведаеце, я належу да кангрэгацыі, якая менавіта і займаецца моладдзю. І таму ўсё маё жыццё я займаўся маладымі людзьмі, гэта маё пакліканне. Гэта пераважна былі маладыя людзі з бедных сямей, якія не маглі рэалізаваць сябе, хоць мелі велізарны патэнцыял інтэлектуальны. І мы дапамагалі гэтым маладым людзям фінансамі, нейкімі іншымі праектамі. Таксама падчас маёй працы ў Рыме я працягваў працу ў гэтым кірунку. І таксама з навучаннем на вышэйшых навучальных установах. Эксцэленцыя, моладзь вам задае складанае пытанне? Чи пачулі ви на Білорусі ад беларускай моладзі ўжо складаныя пытанні? Маладыя людзі тут не ставяць цяжкіх пытанняў мне, яны ставяць пытанні радыкальныя. І яны не ставяць пытанняў нейкіх крыху штучных, надуманых, яны ставяць пытанні беспасрэдныя, пытанні адносна сэнсу жыцця. Калі мы гаворым о моладзі і прысутнасці моладзі ў касцеле, хочацца даведацца ад нунцыя, а што касцёл можа зрабіць, каб гэтай моладзі было больш? Касцёл павінен зрабіць вельмі шмат. І перадусім не мець страху, не баяцца. Не баяцца ні пытанняў моладзі і не баяцца таго, што моладзь адыходзіць часамі ад касцёла. Лепшыя хрысціяне, якіх я бачыў, гэта былі тыя, якія правялі каля 10 год па-за касцёлам. Мы мелі перакананне, што мы згубілі гэтых людзей. На самой справе гэта не так, бо тое зерне, якое было ў іх, яно працавала ў гэты час. Іншая тэма – гэта праца са студэнтамі, якія зараз навучаюцца. Гэта пытанне працы з культурай. І тут вельмі трэба шмат працаваць, бо з боку моладзі тут бачна вельмі вялікая адкрытасць. І мы не можам сабе дазволіць такі люксус, каб згубіць гэты час. Каб потым, пасля 5 гадоў, наракаць, якая ў нас кепская моладзь. Гэта значна лепш працаваць з людзьмі, калі яны ёсць, з маладымі, чым наракаць, што іх няма. Эксцэленцыя, так напрыканцы, сёння мы праз увесь дзень шукаем адказу на такое пытанне. Якая яна каталіцкая моладзь у Беларусі? Які адказ можа даць нунцый на Беларусі пра нашу каталіцкую моладзь? У некалькі словах. Маё агульнае ўражанне не толькі пра моладзь каталіцкую, а ўвогуле пра моладзь беларускую, што гэта моладзь, якая яшчэ не заражаная вірусам кансумпцыі.
Я не хотел бы говорить, что тут все святые молодые люди, это нет. Але агульная ситуация молоді, на мою думку, это великая открытость и на справы веры, и на справы глубокие этого життя, фундаментальные справы. І гэта найлепшая тэрыторыя для працы касцёла. Гэта азначае, што гэтая кветка яна адчыненая. І тады, калі яна зачыняецца, тады ўжо няма магчымасці ўвайсці там. Тады, калі праблема маладога хлопца альбо дзяўчыны заключаецца ў тым, каб выбраць сабе нейкую майку, якіх 20 прапаноў, тады ніхто больш не думае пра Бога. Я думаю, што зараз гэта вельмі спрыяльны час, так як кажа Біблія. Я пытаюся ў сябе самого, ці мы, як касцёл, сапраўды свядомыя гэтага. Бо таксама ў нас няма досведу, каб параўнаць з нейкай іншай сітуацыяй. Але той, хто мае нейкі досвед у гэтай галіне, то бачыць гэтую сітуацыю як тую, якую нельга згубіць. І я часта паўтараю гэту фразу святога Аўгусціна, што я баюся таго, што Бог пройдзе міма і больш не вернецца да мяне. Ваша эксцэленцыя, сёння пасля імшы я пачуў ад аднаго маладога чалавека такі выраз: гэта наш нунцый. Што вы можаце, як вы можаце гэта скаментаваць, і падабаецца вам гэта? Вы гэта пачулі, тады я вельмі рад за гэта. І я не маю жадання большага, але з іншага боку, это самая рэалізацыя пэўнага айцоўства духоўнага, і гэта таксама наша вялікае прагненне і патрэба. Тады я вельмі цешуся як біскуп, як хрысціянін і як чалавек. Ваша эксцэленцыя, вялікі дзякуй за гэтую важную размову, і хочацца пажадаць вам, каб вы праз сваю малітву і прысутнасць узбагацілі нашую беларускую моладзь, наш нунцый да нашай моладзі. Вялікі дзякуй. Thank you.